За 40 гадоў у краіне рэалізавана 6 дзяржаўных праграм. Першыя з іх былі нацэлены на рэабілітацыю пацярпелых тэрыторый. Правялі адсяленне. Для людзей пабудавалі жыллё і падрыхтавалі інфраструктуру. З 2011 года адбыўся плаўны пераход ад рэабілітацыі да сацыяльна-эканамічнага адраджэння гэтых тэрыторый. Мы вкладываем ежегодно средства в производство. Безусловно, мы строим жилье для того, чтобы закрепить молодых специалистов. Мы строим производство, это в первую очередь агропромышленный комплекс, потому что это сельскохозяйственные районы. Но и подтягиваем точно социальную инфраструктуру. Вот, например, в прошлом году мы построили в Хойниках бассейн, для того, чтобы люди могли заниматься спортом, вели активный образ жизни. То есть мы максимально делаем комфортное для жизни на этих территориях. На пацярпелых тэрыторыях ствараюцца камфортныя умовы пражывання. Для маладых спецыялістаў будуецца жыллё, даюць надбаўкі да заработнай платы. Будуюцца бальніцы, школы, новыя медустановы. У бліжэйшую пяцігодку будзе працягвацца развіццё прамысловага і аграрнага сектара.